Пахвалений Єсус Христос! Вас ізноў вітае сім'я Хілько. Віншуем вас з надыходзячым Новым годам і з Божым нараджэннем. Для мяне асабіста ў гэтым юбілейным годзе найважнейшым было пазнанне Бога праз Божае Слова, больш блізкае з ім знаёмства, а таксама поўны давер Господу, сваёй сям'і і свайго асабістага шляху. Прыемнага прагляду нашых музычных падарункаў.